У рацэ Свіслач знойдзенае цела. На кожнай другой АЗС выяўленыя парушэнні. У Бабруйску просяць пазычыць рабочых, а ў Беларусь прыйдзе рэзкае пахаладанне да -15. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, Владзіслаў Корсак у эфіры. Гэта праграма Белсат онлайн. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. Пажар у кватэры двухпавярховага дому на вуліцы Фралянкова ў Баранавічах. На момант прыбыцця ратавальнікаў уся лесвічная пляцоўка была ў дыме. На шчасце, супрацоўнікам МНС удалося выратаваць гаспадара кватэры і яго гасцей, мужчыну і жанчыну. Усіх шпіталізавалі. Зараз высвятляюць прычыны здарэння. А ў Смалявічах адкрытым полымем гарэў лесапільны цэх на вуліцы Вакзальнай. На месца прыбылі 4 пажарныя машыны. Ратавальнікам удалося зліквідаваць пажар, але маёмасць моцна пашкоджаная. Абышлося без ахвяраў і пацярпелых. Прычыны здарэння высвятляюць. У сваю чаргу жодзінскія даішнікі праводзяць рэйд па даўжніках, так бы мовіць, завітваюць у госці да грамадзянаў, якія ігнаруюць своечасовую аплату штрафаў даі. Інспектары правяраюць маёмасны стан такіх грамадзянаў, могуць спагнаць штраф на месцы ці нават накласці арышт на пэўную маёмасць. У Менску ў рацэ Свіслач знайшлі цела мужчыны. Яно было ля берагу на паверхні вады. Як паведамілі ў пошукава-выратавальным атрадзе «Анёл», гэта Павел Калашнікаў, які знік яшчэ ў канцы снежня летась. Пошукі вяліся ў ваколіцы былых заводскіх памяшканняў «Мзор». Павел Калашнікаў знік у ноч з 26 на 27 снежня. Пасля адпачынку ў начным клубе «Модуль Арт Платформ». Каля 6 раніцы ён выйшаў на вуліцу. Паводле камераў відэаназірання малады чалавек спачатку скіраваўся ў бок інтэрнатаў БДУ, а затым вярнуўся да клубу, пасля чаго ягоны след згубіўся. Пошукі ўскладняліся зімовымі ўмовамі. З надыходам адлігі аперацыю аднавілі, што нарэшце і прынесла вынік. У горадні 25-гадовы хлопец зарабляў на падробках праз маркетплейс. Паводле следства ён замаўляў 2 аднолькавыя тавары, арыгінал і танную копію. У выніку брэндавы тавар перапрадаваў, а падробку вяртаў прадаўцу пад выглядам сапраўднага. Гэткую схему ён паўтарыў некалькі разоў, пакуль яе не выявіла служба бяспекі маркетплейсу, пасля чаго працаўнікі службы бяспекі звярнуліся ў міліцыю. Сума шкоды склала больш за 4000 рублёў. Супраць хлопца заведзеная крымінальная справа за махлярства. Яму пагражае да 4 гадоў пазбаўлення волі. Рэха падзеяў на Блізкім усходзе ці самадурства чыноўнікаў. У Менску скасавалі ўшанаванне памяці ахвяраў гетта. Пра гэта паведамілі ў Саюзе беларускіх габрэйскіх грамадскіх арганізацыяў і супольнасцяў. Такім чынам, жалобную цырымонію ў мемарыяльным комплексе «Яма» ў Менску, што была запланаваная на 2 сакавіка і на сёння, перанеслі, маўляў, з меркаванняў бяспекі. Пра новую дату ўшанавання Саюз паабяцаў паведаміць пазней. Дэталяў скасавання ўрачыстасцяў не раскрываюць. Сапраўды, праз удзел Ізраілю ў атацы на іранскі рэжым тэрарыстычная пагроза для габрэяў ва ўсім свеце цяпер падвышаная. Але пры наяўнасці ў Беларусі неймавернай колькасці, дзякуючы нашым падаткам, сілавікоў і рознага кшталту спецпадраздзяленняў з самым сучасным рыштункам, ці было б праблемай гарантаваць бяспечнае правядзенне гэтай важнай падзеі. Менскае гета стварылі ў 1941 годзе пасля захопу Менску нацыстамі. Яно было адным з самых вялікіх у Еўропе. На яго тэрыторыі ўтрымлівалі больш як 100 000 асобаў, у тым ліку габрэяў з Нямецчыны, Аўстрыі і Чэхіі. 2 і 3 сакавіка 1942 года нацысты правялі масавы расстрэл вязняў менскага гетта. Былі забітыя больш як 5000 габрэяў, мужчынаў, жанчын, дзяцей. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання праверыла 105 аўтазаправак па ўсёй краіне, у тым ліку 104 крамы і 57 кавярняў. Парушэнні выявілі на кожным другім аб'екце. Сярод найбольш частых адсутнасць абавязковага пераліку тавараў. У Магілёўскай вобласці ў 4 крамах забаранілі продаж пратэрмінаванай прадукцыі больш чым на 130 рублёў. У Гомельскай знялі з продажу 10 найменняў. Інспектары зафіксавалі таксама адкрытую выкладку цыгарэтаў, адсутнасць цэннікаў, кнігі заўвагаў, інфармацыі пра забарону продажу алкаголю і тытуню непаўналетнім. Ну і, канешне ж, самая важная заўвага: на асобных АЗС не было візуальна вылучанага месцу продажу тавараў з чырвона-зялёнай сімволікай. Ці, на думку інспектараў, такой сімволікі прадавалася замала. Разам з тым, у Марх адзначылі, што на большасці АЗС захоўваюцца чысціня і парадак.
Пакуль з высокіх трыбунаў рэжыму Лукашэнкі гучаць заявы пра ўстойлівы рост і заваявання рынкаў далёкай дугі, на месцах зусім іншая рэальнасць. Паводле ініцыятывы Белпол, холдынг «Бабруйск Аграмаш» звярнуўся ў Міністэрства прамысловасці з просьбаю пазычыць людзей. Не інжынераў-геніяў, не унікальных канструктараў, 35 звычайных рабочых, слесараў механазборчых працаў, маляроў і машыністаў крану. Без іх, аказваецца, пад пагрозаю экспартныя кантракты. Паводле дакументу, што трапіў у распараджэнне Белполу, прадпрыемства гатовае набраць працаўнікоў праз аутстафінг, то бок фактычна арандаваць працаўнікоў у іншых структураў, не прымаючы іх у штат, абы толькі закрыць так званую стратэгічную задачу пастаўкі сельскагаспадарчай тэхнікі ў краіны далёкай дугі. Гэта не адзіны выпадак. Раней Белпол падзяліўся лістом генеральнага дырэктара МАЗу Валерыя Іванковіча міністру прамысловасці Андрэю Кузнецову. Іванковіч прасіў, так бы мовіць, пазычыць 397 рабочых для выканання квартальнага плану. Асноўны попыт тады прыпадаў на слесараў механазборчых працаў, токараў і электрамантажнікаў. Агулам прадпрыемства шукала 1810 працаўнікоў. У Беларусі падрыхтавалі законапраект аб укараненні лічбавага рубля. Паводле Нацыянальнага банку новаўвядзенне мусіць зрабіць аплаты больш празрыстымі, хуткімі і менш залежнымі ад міжнародных сістэмаў. Лічбавы рубель – гэта проста лічбавая форма існага беларускага рубля. Ён будзе захоўвацца не ў камерцыйных банках, а непасрэдна ў Нацбанку. Пераводы абяцаюць зрабіць імгненнымі, магчыма, без камісіяў. Паводле эканамісткі даследчага цэнтру Бэрак Настасі Лузгіной, лічбавы рубель можа дапамагчы ўладам абыходзіць некаторыя санкцыі, бо, як і крыптавалюта, ён дазволіць не карыстацца замежнымі аплатнымі сістэмамі кшталту SWIFT у аплатах з тымі краінамі, якія на такое пагодзяцца. Разам з тым, лічбавы рубель дае дзяржаве яшчэ шырэйшыя магчымасці кантраляваць фінансавыя аперацыі грамадзянаў. Чакаецца, што спачатку праект запусцяць у пілотным рэжыме. Падрабязнасці пра меркаваныя плюсы і мінусы праекту на belsat.eu. У Бабруйску зноў функцыянуе мост на вуліцы Карла Маркса. Чыноўнікі выязджалі на месца, пасля чаго пастанавілі аднавіць аўтамабільны і пешаходны рух па адным баку з улікам усіх захадаў бяспекі. Мост закрывалі напярэдадні ў сувязі з пагрозаю яго абвалу на чыгуначныя каляіны. Ратавальнікі агарадзілі небяспечны ўчастак, рух транспарту часова арганізавалі па іншых дарогах гораду. Тым часам у Менску мост паміж Чыжоўкай і Серабранкай будаваць усё ж не будуць. Паводле кіраўніка адміністрацыі Заводскага раёну, наяўная транспартная сетка, маўляў, цалкам спраўляецца з пасажырапатокам. Паміж раёнамі курсуюць наўпроставыя маршруты, у тым ліку тралейбус нумар 49, а для аўтамабілістаў дарога займае каля 9-15 хвілінаў. Ці помніш ты, як прабівала трава маладая панцыр асфальту? Шаноўныя гледачы, зараз зразумееце, чаму я згадаў гэтыя культавыя радкі не менш культавага светлай памяці Міхала Аніпадыстава. Ва ўмовах татальнай зачысткі рэжымам Лукашэнкі любой самастойнай грамадзянскай актыўнасці, сотень і тысячаў камераў назірання ў Магілёве, Бабруйску і Маладзечне актывісты расклеілі антываенныя ўлёткі. На ўлётках праводзяцца паралелі паміж Лукашэнкам і Гітлерам. Аўтары заклікаюць не даць рэжыму распаліць вайну ў самой Беларусі. Сябры, памятайце, аднак, што спецслужбы Лукашэнкі не спяць і вельмі любяць учыняць правакацыі. Таму стаўцеся з асцярожнасцю да любых заклікаў падпісацца на нейкую новую ініцыятыву супраціву ў сацыяльных сетках ці месенджерах, як і да перадачы ёй нейкай інфармацыі з акаунту, праз які вас можна лёгка ідэнтыфікаваць. У Берасці сярэднясотневая тэмпература трымаецца вышэй за нуль ужо больш як 5 дзён. Снежнае покрыва на паўднёвым захадзе краіны практычна сышло, а вось у паўночных рэгіёнах зіма пакуль не адыходзіць. У Верхнядзвінску і Касцюковічах вышыня сумётаў дасягае 38 сантыметраў. У найбліжэйшыя сотні сіноптыкі абяцаюць пацяпленне. 4 сакавіка на паўднёвым захадзе паветра прагрэецца да плюс 12 градусаў. Аднак ужо 5 і 6 сакавіка чакаецца сапраўднае арктычнае ўварванне. На поўначы і ўсходзе краіны начныя тэмпературы могуць апусціцца да мінус 10, мінус 15 градусаў. Фермеры, ратуйце ўраджай. Сябры, давайте разам пашыраць прастору свабодных аператыўных навінаў. Стаўце лайк гэтаму відэа, пакідайце пад ім каментары, падпісвайцеся на канал Belsat Now і, канешне ж, чытайце сайт belsat.eu. Акрамя гарачых навінаў, там шмат цікавай аналітыкі. Да пабачэння.